Вітаю вас! Сёння нядзеля, 7 снежня. Актуальныя тэмы жыцця в области за мінулы тыдзень. Нам важна не толькі расказаць пра іх, а і разабрацца, як і чаму адбылася тая ці іншая падзея. У эфіры тэлеканала Віцебск, як і звычайна ў гэты час, праграма «7 дзён». З вами Вольга Шмаргун і вось галоўныя тэмы выпуску. Саджанцы на экспорт. Новы лесагадавальнік адкрыўся ў Віцебскім раёне. Беларускія ёлкі і сосны ахвотна купляюць расіяне. Медицина по скайпе. Аршанскія ўрачы вядуць прыём пацыентаў праз інтэрнэт. Сваю запатрабаванасць унікальная паслуга доказала за некалькі дзён. У горадзе над Дзвіной гучыць класіка. 26-й міжнародны музычны фестываль імя Салярцінскага праходзіць у Віцебску. Прызнаныя ва ўсім свеце віртуозы з Беларусі, Расіі, ЗША, Літвы, Латвіі і Польшчы на сцэне абласной філармоніі. Мадэрнізацыя і тэхнічнае пераўзбраенне прадпрыемстваў паляпшаюць умовы працы і бяспеку на вытворчасці. У бягучым годзе ўзровень вытворчага траўматызму на Віцебшчыне скараціўся на 14%, а са смяротным зыходам на чвэрць. Гэта самы лепшы паказчык сярод рэгіёнаў рэспублікі. Органамі кантролю і нагляду спынена звыш 8 000 парушэнняў заканадаўства аб ахове працы, за якія да адміністрацыйнай адказнасці прыцягнуты больш за 1500 службовых асоб і наймальнікаў. Сума прад'яўленых штрафных санкцый склала звыш 1,5 мільярда рублёў. Для паляпшэння умоў працы работнікаў, недапушчэння вытворчага траўматызму штогод укладваюцца значныя сродкі ў тэхнічнае пераўзбраенне і мадэрнізацыю прадпрыемстваў. Достаточно много средств наши руководители предприятий и рысполкомы в последнее время вкладывают в техническое перевооружение своих предприятий и в модернизацию предприятий. Это тоже дает свои результаты. Вот они в этом году по максимуму было вложено в это дело более 3 триллионов рублей. Это очень большая сумма. И благодаря этому по итогам года на 8 000 было улучшено рабочих мест. Это улучшение коснулось 13 000 человек. Кроме того, на 17% у нас уменьшилось работающих, которые получали субсидии и компенсации за вредные и опасные условия труда. Першы ў Беларусі конкурс лепшых прадпрыемстваў краіны ў галіне знешнеэканамічнай дзейнасці прынёс перамогу віцебскім вытворцам. Аршанскі станкабудаўнічы завод «Чырвоны барацьбіт» прызнаны экспарцёрам года. На цырымонію ўзнагароджання, якая прайшла ў Палацы Рэспублікі, «Чырвонаму барацьбіту» ўручылі медаль за дасягненні прадпрыемства экспарцёра і сертыфікат экспарцёр года. Знешнегандлёвы абарот Віцебшчыны за 9 месяцаў 2014 года склаў каля 5 мільярдаў долараў, а ўдзельная вага экспартных поставак 2 мільярды 106 мільёнаў, што амаль на 35% больш, чым у мінулым годзе. Галоўны гандлёвы партнёр вобласці сярод краін СНД – Расія. Сёлета Прыдзвінскі край экспартаваў у краіну-суседку тавараў больш, чым на $1 мільярд. Што да краін далёкага замежжа, тут лепш за ўсё гандаль ідзе з Великабрытаніяй. Знешнегандлёвы тавараабарот Віцебскай вобласці са Злучаным Каралеўствам сёлета складае больш за $400 мільёнаў. Эканоміка і экалогія. Новы лесагадавальнік, які адкрыўся ў Віцебскім лясгасе, будзе на карысць экалогіі і прынясе дывідэнды эканоміцы. Якія, ведаюць нашы карэспандэнты. Толькі ў кастрычніку Віцебскім дзяржаўным лесагаспадарчым аб'яднаннем у Расійскую Федэрацыю прададзены 3 мільёны саджанцаў елкі і сасны. І каб забяспечыць свае патрэбы і мець што рэалізаваць за мяжу, сетка лесагадавальнікаў кожны год пашыраецца. Зараз у рэспубліцы іх працуе 68, а да канца года будзе адкрыты яшчэ 6. На Віцебшчыне ў лістападзе адкрылася 4 лесагадавальнікі. В этом году заработают 30 миллиардов рублей именно от реализации посадочного материала из наших питомников Российской Федерации, нашим коллегам, лесоводам из России. И эту задачу мы ежегодно ставим перед нашими руководителями. В следующем году мы планируем заработать от реализации посадочного материала на Россию 60 миллиардов. Немалыя дывідэнды прынясе адкрыццё новага аб'екта і Віцебскаму раёну, на тэрыторыі якога размешчаны адразу 2 лясгасы – Віцебскі і Сурожскі. Всего проектно-сметная документация была 8,5 миллиардов. Благодаря тому, что
были применены инновационные методы, технологии, были сегодня импортозамещения здесь применено, выполнили строительство этого объекта за 2,5 миллиарда. И для нас, конечно же, это новые рабочие места. Районный бюджет прежде всего формируется с подоходного налога, и здесь будет экспортная составляющая. Новы лясны гадавальнік ужо палову затрачаных сродкаў вярнуў дзяржаве. Адначасова з яго ўзвядзеннем вялася і пасадка саджанцаў і іх продаж. Дарэчы, упершыню ў раёне тут асвоена тэхналогія вырошчвання сеянцаў у касетах, што значна скарачае тэрміны росту. Дзякуючы ёй на плошчы крыху больш за сотку размясцілася 41 тысяча сеянцаў. У далейшым іх хопіць, каб пасадзіць 35 гектараў лесу. Мы значительно экономим высев лесных семян, то есть их расход по сравнению с открытым грунтом, и экономим во времени, то есть в самом выращивании посадочного материала перед его высадкой на лесокультурную площадь. Тут этот посадочный материал у нас он достигает параметру по высоте в течение 2 лет. А гэтыя маленькія туйкі прызначаны для азелянення населенных пунктаў і продажу насельніцтву. Планируем купить еще теплицу для зеленого черенкования, еще такую хотя бы соток на 5, чтобы в дальнейшем развивать, потому что есть зеленое черенкование, есть на сегодняшний день спрос, рядом город большой, и сегодня требуется большое количество. Зараз на зімоўку пайшлі 5 тысяч маленькіх дрэўцаў. Гэта падарунак нашчадкам і добры падмурак для эканомікі вобласці і краіны. Любоў Дзядзюра, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. Падмуркам для эканамічнага супрацоўніцтва стане і мемарандум, які падпісаны на гэтым тыдні паміж віцебскім гарвыканкамам і кіраўніцтвам кітайскага горада Цзинань. Ён стаў дапаўненнем да пагаднення аб устанаўленні пабрацімскіх адносін паміж Віцебскам і Цзинанем, якое дзейнічае ўжо 5 гадоў. Кіраўніцтва абласнога цэнтра сустрэлася з афіцыйнай дэлегацыяй горада-пабраціма. Бакі абмяняліся думкамі аб паглыбленні супрацоўніцтва. Кітайскія партнёры выказалі зацікаўленасць у ажыццяўленні сумесных праектаў у сферы навукі, культуры, адукацыі і турызму, наладжванне больш цесных кантактаў і ў гандлёва-эканамічнай галіне. У сваю чаргу намеснік старшыні віцебскага гарвыканкама Валянцін Цвяткоў заклікаў кітайскіх партнёраў наладжваць больш цесныя сувязі ў бізнес-сферы, актыўней прыцягваць інвестараў і ствараць сумесныя прадпрыемствы. Сёлета споўнілася 5 гадоў з моманту падпісання пагаднення аб устанаўленні партнёрскіх адносінаў паміж нашымі гарадамі. За гэты час зроблена нямала на шляху мацавання супрацоўніцтва ў культуры і адукацыі. Аднак мы б хацелі наладзіць больш цесныя сувязі і ў гандлёва-эканамічнай сферы. У складзе нашай дэлегацыі ёсць прадстаўнікі бізнесу, і я думаю, што нам ёсць што абмеркаваць і будзе над чым працаваць з нашымі віцебскімі партнёрамі. Десяткі беларускіх мясаперапрацоўчых кампаній, прадукцыю якіх так любяць расіяне, апынуліся ў чорным спісе Россельгаснагляду. Пад эмбарга трапілі і некалькі прадпрыемстваў Віцебскай вобласці. Чаму мясныя вырабы, якія маюць еўрапейскія сертыфікаты якасці і карыстаюцца попытам, вырашылі забараніць? З-за чаго паўстаў харчовы канфлікт паміж краінамі-суседкамі і як яго вырашыць, зараз разбіраюцца эксперты. А наш карэспандэнт Юлія Устінова высветліла, як прадукцыю нашых прадпрыемстваў правяраюць на якасць. Віцебскі мясакамбінат у Расію экспартаваў у асноўным ялавічыну, ахалоджаную і замарожаную, да 5000 тонн у месяц. Гэта фактычна палова сыравіны, якая пастаўлялася на прадпрыемства. І яшчэ 150 тонн гатовай прадукцыі адпраўляліся ў Расійскую Федэрацыю. Не лічачы унутранага, для прадпрыемства суседнерасійскі бадай асноўны рынак збыту. З-за эмбарга за месяц тут могуць страціць до 40 мільярдаў рублёў. Будут не загружены производственные мощности. Это люди будут не обеспечены работой, и, конечно же, предприятие не дополучит денежной выручки. На сегодняшний день при обороте поступлений денежных средств примерно в 120 миллиардов в месяц, 30% из этих денежных средств поступает от экспорта говядины в Российскую Федерацию. Прадпрыемства вырабляе каля 1400 тонн каўбасы і каля 400 тонн паўфабрыкатаў за месяц. У асартыменце больш за 250 найменняў гатовай прадукцыі, каўбас і вяндліны. За якасцю прадукцыі тут сочаць асабліва строга. Пробы бяруць не толькі свае спецыялісты, але і іншыя, у тым ліку і расійскія. Лабараторыя бранскіх калег адна з самых строгіх на постсавецкай прасторы, але і яны ні разу не заўважылі віцебскіх пастаўшчыкоў у нядобрасумленнасці.
только с марта месяца по сегодняшний день на показатели на микробиологические показатели и показатели безопасности проверено 239 проб продукции, сырья и полуфабрикатов. Несоответствий ни в одном из случаев не выявлено. Усё, што апынаецца на прылаўках, праходзіць некалькі прыступак кантролю. Тавар правяраюць на саміх прадпрыемствах, у лабараторыях Міністэрства аховы здароўя, Акадэміі навук, Мінсельгасхарча. Акрамя таго, амаль усе пераапрацоўчыя прадпрыемствы праводзяць выпрабаванні сваёй прадукцыі і ў расійскіх лабараторыях. Адпаведнасць тавараў патрабаванням мытнага саюза пацверджана. Таму цяперашнія прэтэнзіі да якасці выглядаюць як мінімум дзіўна. Юлія Устинова, Александр Петровецкий. Навіны, Витебск. Якасць прадукцыі залежыць не толькі ад тэхналогій, а ў першую чаргу ад тых, хто яе вырабляе. Віцебскія кандытары паказалі клас у сусветным кулінарным кубку. У Люксембургу за званне лепшых змагаліся больш за 160 кандытараў з 86 краін свету у індывідуальных спаборніцтвах, а таксама 45 нацыянальных каманд. Сярэбраным медалём міжнароднае журы кулінарнага кубка свету адзначыла кандытара прадпрыемства Віцебск Хлебпрам. З адным з лепшых у свеце майстроў смачных спраў пазнаёмілася Юлія Устинова. Дольче Віта. Салодкае жыццё для Надзеі Багаценка – яе прафесія. Надзея – кандытар 6-го разраду. Эксклюзіўны майстар. Яна валодае бадай усімі існуючымі кандытарскімі тэхнікамі. Удзельнічае ва ўсіх спецыялізаваных рэспубліканскіх і міжнародных конкурсах і чэмпіянатах. Яе работы заваёўваюць самыя высокія ўзнагароды. Апошняя – сярэбраны медаль на сусветным кулінарным кубку ў Люксембургу. Работа такая романтичная. Там фонарщик. Рождественский фонарь называлась. Там был фонарь, значит, аэрография. Там летел Дед Мороз на оленях. И фонарчик внизу с фонарем на руке. Самае складанае было за 2 сутак у дарозе пры перападах тэмператур усё ж давесці далікатную карамельную кампазіцыю да выставачнай залы. Не абышлося без страт. Там немножко было у нас ЧП. У меня лопнула стела, но я до конца решила уже идти. Надзея, сабраўшы волю і асколкі аднаго з элементаў, зрабіла ювелірную работу, якую высока адзначылі сусветныя эксперты. Дарэчы, усе 10 беларускіх канкурсантаў вярнуліся з міжнароднага конкурсу не з пустымі рукамі. Прывезлі 9 медалёў і дыплом. Пасля перамогі і ўзнагарод прызнаныя майстры зноў на працоўных месцах. У нас заказывают много детских тортиков, и мы лепим разнообразные фигурки. Сейчас я буду лепить такой сюжет с мультика «Маша и медведь», медведя. Надзея выконвае эксклюзіўныя заказы. Кажа, смяшарыкамі зараз не здзівіш. Дзецям падавай Бэтмена, Чалавека-павука. Не ў трэндзе і лебядзіная вернасць. Апошнія сучасныя тэндэнцыі ў вясельных тартах анімалістычныя. Пара кацянят, зайчанят ці пінгвінаў. Ці яшчэ торт як частка інтэр'еру тэматычнай вечарыны. За сучаснымі накірункамі на прадпрыемстве Віцебск Хлебпрам сочаць, аптымізуюць вытворчасць, пашыраюць асартымент. Наши специалисты стремятся всегда повышать свой уровень, свою квалификацию. Ну и сейчас в преддверии Нового года разработаны и запущены будут к Новому году 2 новых торта. Мы стараемся не отходить от классики. Это торты со сливочно-фруктовой начинкой, со сливочно-молочной начинкой, сливочный крем. Эти торты, которые мы когда-то покупали и кушали в советские времена. Папаўненнем асартыменту прадпрыемства абяцае парадаваць спажыўцоў да навагодніх святаў. Юлия Устинова, Александр Рындин. Навины, Витебск. Сладких дел мастер Надежда Багатенко сегодня в нашей студии. Здравствуйте, Надежда. Здравствуйте. Скажите, вот этот Всемирный кулинарный кубок – единственные соревнования, в которых вы принимали участие? Нет, я уже участвовала в многочисленных республиканских конкурсах, проходящих у нас в Беларуси, также в международных конкурсах, чемпионатах, проходящих в Минске. В этом году, в сентябре месяце, я выиграла гран-при, и по условиям этого чемпионата была поездка в графство Люксембург на Кубок мира. Скажите, вот на таких конкурсах что, как правило, оценивается? Вкусовые качества, внешнее оформление, что еще? Там 2 номинации. D1, D2. D1 – это вкусовые качества, в них мы не принимали участие, принимали в категории D2, это нужно было выставить свою работу. Заявлялись мы в карамели. Я делала композицию такую романтичную. Там был фонарщик, он как бы
зажигал фонарь. Ну и называлась она «Рождественский фонарь». Карамель, наверное, не очень простой материал. В чем сложности работы с ним? Это очень сложная техника. С ним очень тяжело работать, потому что температурный режим очень высокий. Для заливки стеллы, основы карамельной композиции, используется изомальт, который нагревается до 190 градусов. То есть ожог, если это будет, то очень серьезный. А лепка из карамели, значит, это 140 градусов под лампой, которая тоже нагревается. Это все сложно, очень тяжело. Если ты сделал под лампой какую-то деталь, тут же ее нужно прикрепить к своей фигуре, потому что она тоже застывает. Это очень быстро, это секунды. И чем вы покорили международное жюри? Вот именно этой сложностью технологии? Да, и там оценивается по критериям. Значит, попадание в цвет, то есть не должно быть хаотичный цвет немного. Потом оценивается техники, сложность техник. Значит, чтобы присутствовало много техник, значит, литая, выдувная карамель, лепка из карамели. У меня также была аэрография, тоже сложная техника. Это рисуется аэрографом, кисточкой, только можно подправить. Вот. И я аэрографию заливала еще карамелью. Тоже сложность в этом, потому что она может лопнуть. Вот. Такой конкурс, это, наверное, еще отличная возможность каким-то образом перенять опыт, да? Что готовили ваши конкуренты? Очень много интересных работ было из марципана. Карвинг, очень много техник разных. Лепка из марципана вообще была очень шикарная у Кореи и Тайвань. Вообще там участвуют в конкурсе 5 континентов. То есть очень много стран, если все уже континенты. И вы из всех стали второй. Вот серебряная медаль. Давайте покажем немножечко нашим телезрителям. Кулинарные изделия Надежда декорирует не только карамелью, она работает еще с шоколадом, сахарной пастой и мастикой. Вот такие красивые фигурки сегодня у нас в студии для примера. И сейчас в нашей студии Надежда попробует сотворить маленькое чудо. Что это будет? Это будет овечка, символ наступающего года. Все это похоже на работу с пластилином, да? Похоже, да. Она похожа по структуре немножко так вот. В перчатках обязательно работать с мастикой? Да, потому что она не проходит тепловую обработку уже. Это уже готовый продукт. И поэтому желательно, конечно, работать в перчатках. Делаем 2 заготовочки для ножек. А какой самый необычный заказ вам доводилось выполнять? Ой, их множество. Делали и для строителей каску, мастерок. Повторяются композиции, либо каждый раз практически что-то оригинальное приходится выдумывать? Ты не слепишь одну и ту же фигурку одинаково. Она каждый раз выйдет по-разному. Те же Маши, которых мы лепим большое количество, у каждой свой характер. Последний штрих практически уже готова наша овечка. Давайте покажем нашим телезрителям то, что получилось. Вот такой сладкий символ наступающего 2015 года. Спасибо большое, Надежда. Спасибо. Одна из лучших кондитеров мира, обладатель серебряной медали Международного кулинарного кубка Надежда Богатенко сегодня колдовала в студии программы «7 дней». Медицинская консультация по скайпе. Упершыню ў Віцебскай вобласці аршанскія ўрачы выходзяць на сувязь з пацыентамі з дапамогай IT-тэлефоніі. Праз скайп з аршанскімі медыкамі звязалася і наша здымачная група. Відэакансультацыі апошнім часам усё актыўней выкарыстоўваюцца ў медыцыне і не толькі ў выглядзе канферэнцыі для дыялогу ўрачоў з калегамі. Зрабіць медыцынскую дапамогу больш аператыўнай і даступнай для жыхароў вобласці цяпер дапамагаюць унікальныя онлайн-прыёмы. Паміж урачом і пацыентам можа быць адлегласць у сотні кіламетраў, але інтэрнэт скарачае яе да мінімуму. Очень важно, чтобы любой житель области мог получить своевременно помощь. Это говорит о доступности оказания медицинской
медицинской помощи, поэтому используются все современные технологии. Ну, естественно, используются интернет-ресурсы. Если у нас есть необходимость, допустим, проконсультироваться с каким-то из специалистов, которые находятся в Витебске или в городе Минске, нет никаких проблем. По скайпу мы можем связаться с этим специалистом. Відэакансультацыі аршанскія ўрачы арганізуюць двойчы на тыдзень. На працягу 4 гадзін пацыентаў праз скайп прымаюць 4 розныя спецыялісты. Першы такі онлайн-прыём адбыўся 20 лістапада і адразу ж каля 20 званкоў. Можно спросить то, что, может быть, при личной беседе, при личном контакте с врачом не всегда может человек довериться. А здесь человек задает вопрос анонимно, без всяких, мы не знаем ни адреса, ни телефона, просто человек спрашивает то, что его интересует. С какими вопросами чаще всего люди обращаются к специалистам? Вы знаете, вопросы разного направления. У нас даже есть звонки междугородние. Звонила мать женщины, спрашивала из Гомельской области, даже как матери там профилактические мероприятия после инсульта, как за матерью ухаживать, вопросы к неврологу были, вопросы к онкологу, да, востребован был, кардиолог востребован. Сёння, згодна з графікам, які, дарэчы, апублікаваны ў мясцовых СМІ, пацыентаў кансультуюць галоўны пазаштатны эндакрынолог, загадчыца радзільным домам і скурна-венералагічным дыспансерам. Все, што неабходна пацыенту, гэта не выходзячы з дому, набраць у праграме Skype адпаведны логін і звязацца са спецыялістамі. Вся неабходная інфармацыя і графік прыёму ўрачоў на сайце Аршанскай цэнтральнай паліклінікі. Пакуль онлайн-паслугу аказваюць у тэставым рэжыме і праз 1,5 месяца работы плануюць прааналізаваць, наколькі медыцына праз інтэрнэт акажацца запатрабаванай. Вольга Шмарун, Кірыл Кайсберг, Леонид Табола, навіны, Віцебск. А вось офісная хірургія без сумненняў запатрабаваная. Упершыню ў Віцебску пацыенту з хваробай вен зрабілі унікальную, малаінвазіўную аперацыю. Падчас медыцынскай канферэнцыі флеболагаў майстар-клас па прымяненні методыкі, якую называюць яшчэ офіснай хірургіяй, правёў прафесар Санкт-Петербурга Яўген Шайдакоў. Цяпер з дапамогай новага сучаснага абсталявання яе асвойваюць медыкі клінікі Віцебскага дзяржаўнага медыцынскага універсітэта. Хваробы вен даволі распаўсюджаныя, асабліва сярод жанчын. У развітых краінах каля трэці насельніцтва пакутуе ад іх розных формаў. Прымяненне новай тэхналогіі ў лячэнні дазваляе аптымізаваць падыходы да лячэння пацыентаў з гэтай паталогіяй і палепшыць аддаленыя вынікі лячэння. У выніку гэта станоўча адаб'ецца на якасці жыцця пацыентаў. Появились рентгеноваскулярные методы, которые позволяют лечить наших пациентов безболезненно, под местным обезболиванием, красиво, косметично, без единого разреза. Пациенты после этих операций не требуют какой-то реабилитации, они встают и уходят домой. За рубежом в профильных клиниках, ведущих клиниках эта операция называется офисная хирургия. Новое оборудование у нас появилось благодаря поддержке университета, поскольку мы являемся его структурным подразделением. И данный вид операции он очень востребован ввиду своей высокой эффективности, минимум риска, минимум осложнений и очень короткий реабилитационный период. У маі 2015 года у Віцебску плануецца правядзенне міжнароднага кангрэса флеболагаў. На якасна новы ўзровень медыцына выходзіць не толькі ў абласным цэнтры. Шаркаўшынская цэнтральная раённая бальніца пашырае спектр аказваемых паслуг. Акрамя лячэння і дыягностыкі тут актыўна ўкараняюць у практыку комплекс рэабілітацыйных і аздараўленчых працэдур. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. Даступнасць і якасць – галоўныя крытэрыі, якімі кіруецца ў сваёй рабоце медыцынскі персанал бальніцы. Іх пацыентам зараз не патрэбна ехаць у абласны цэнтр альбо сталіцу, каб абследавацца і атрымаць належнае лячэнне. Нядаўна закупленае сучаснае абсталяванне дазваляе рабіць гэта на высокім узроўні. Не волнуйтесь, сейчас зондик надо будет сделать лоточек, и все будет у нас хорошо. Эндоскапічны апарат дазваляе выявіць паталогію ўсяго за некалькі хвілін. Урач адразу выстаўляе дыягназ і назначае лячэнне. Усё абследаванне на месцы. Гаворыць, тут яно абыходзіцца значна танней, чым у медыцынскіх цэнтрах. Удобно работать, качество. Раньше вообще, как учитывая, что не было эндоскописта и эндоскопа. Поэтому выявляемость лучше стала, как и онкологических заболеваний, так и различных видов болезней желудка. Галіна Зубко – пастаянны пациент, кажа, раз у год, а то и часцей яна вымушана прымаць лячэнне. Очень хороший тут обслуживающий персонал. Большое им спасибо. Хорошо. Больница новая, условия хорошие.
Паліклінічнае і стацыянарнае аддзяленне размясціліся пад адным дахам, і гэта вельмі зручна для пацыентаў, бо ў іх ёсць магчымасць не толькі праходзіць лячэнне, а і рэабілітацыю. У апошні час сталі актыўна прапаноўваць розныя аздараўленчыя працэдуры. Это и теплолечение, светолечение, а также лечебно-профилактические маски для кожи, лица и тела. То есть не только лечиться, но еще и оздоравливаться, украшать свою внешность. Особенно большей популярностью пользуется это у представительниц прекрасного пола. Сёлета тут адкрылі і стаматалагічны кабінет. Маргарыта Татарович трапіла сюды па накіраванні. Прызнаецца, працаваць з сучаснымі матэрыяламі і на новым абсталяванні адно задавальненне. В плане материалов и качества помощи я считаю, что нет разницы между городской стоматологической поликлиникой и нашей. Работают 4 интерна у нас сейчас, которые в следующем году придут к нам работать. Еще по распределению в следующем году приходит врач-педиатр, врач-рентгенолог. Это 6 врачей. А обеспеченность у нас с учетом совместительства 100%. Коэффициент совместительства 1,4. Поэтому мы в целом, уменьшая совместительство врачей, улучшаем укомплектованность и, соответственно, улучшаем доступность медицинской помощи. Таму і жадаючых скарыстацца паслугамі раённай бальніцы становіцца больш. Прынамсі, радзільнае аддзяленне тут не пустое. Жанчыны давяраюць мясцовым медыкам сваё здароўе і здароўе сваіх дзетак. Інна Кіріенкава, Леонид Табола, навіны Шаркаўшчына. Здароўем сваіх дзяцей заклапочаны жыхары Віцебска, якія звярнуліся з пытаннем у рэдакцыю нашай праграмы. Дзіцячая паліклініка нумар 1 зараз перажывае маштабную рэканструкцыю. Прыём спецыялісты часова вядуць у розных медыцынскіх установах горада. Частка ўрачоў пераехала ў суседні корпус. Сярод бацькоў маленькіх пацыентаў расце трывога, што калі паліклініку і ўвогуле расфарміруюць, як тады вадзіць дзяцей на прыём. Нашы карэспандэнты знайшлі адказы на хвалюючыя пытанні. Старэйшая ў Віцебску першая дзіцячая паліклініка ў гэтым будынку па адрасе Шрадара 7А размяшчалася з 1966 года. Усе памяшканні даўно састарэлі і рэгулярна падвяргаліся нават крытыцы супрацоўнікаў МНС за неадпаведнасць пажарнай бяспецы. Касметычны рамонт надзей не апраўдваў, таму ўвесь корпус, дзе размяшчаліся яшчэ студэнцкія аўдыторыі і тэрапеўтычнае аддзяленне дзіцячай бальніцы, 1,5 года таму закрылі на рэканструкцыю. Фінансуецца яна з абласнога бюджэту. Реконструкция очень большая, потому что она включала перекладку фундамента, перекладку стен, новую крышу, новые коммуникации, новый водопровод, новые электрические сети, подводка различных коммуникаций, там различные и газы, и различные очень-очень сложные технологические сети для того, чтобы можно было подключать современное оборудование. Спачатку прыём абсалютна ўсіх урачоў планавалі перанесці ў іншыя дзіцячыя паліклінікі горада, але для зручнасці маленькіх пацыентаў і іх бацькоў вырашылі педыятрычныя участкі і некаторых вузкіх спецыялістаў пакінуць па старым адрасе. Яны пераехалі ў суседні корпус і сталі суседзямі дзіцячай кансультацыйнай паліклінікі. Канешне, месца малавата, аднак натоўпу вялікіх чэргаў у калідорах няма. Акрамя таго, гэта толькі часовыя цяжкасці. В настоящее время у нас открыто 8 участков, в среднем по 800 детей на участке, общее количество детей по статистическим данным 7500. Мы обслуживаем не только детей детской первой поликлиники, у нас приписаны 3 сельских населенных пункта, это Вымна, Бабиничи и Яновичи, плюс Вороны. Тым часам сярод бацькоў маленькіх пацыентаў паступова распаўсюджваліся чуткі, быццам бы паліклініку і ўвогуле плануюць расфарміраваць. Адпаведныя каментарыі з'явіліся і ў інтэрнэце. Тэлефонныя званкі гучалі ў нашай рэдакцыі. Перспектыва вазіць дзяцей у іншыя паліклінікі горада жыхароў суседніх раёнаў зусім не радавала. Мы живем на улице Правды, как бы недалеко, хорошо. Мы тут не очень давно обслуживаемся. У меня один ребенок и 10 лет, как бы вот ему 10 лет мальчику. Вот ходим все 10 лет в эту поликлинику. За каментарыямі мы звярнуліся ў абласное ўпраўленне аховы здароўя. Аказалася, паліклініку не толькі не будуць расфарміроўваць, яе плошчы збіраюцца пашырыць, і пераезд па іншым адрасе таксама не плануецца. Сразу с момента ввода трехэтажного терапевтического корпуса детской больницы немножко расширить свои площади детская поликлиника. Практически она будет занимать дополнительно еще к тем площадям, которые в настоящий момент занимает, еще целый первый этаж. То есть поликлиника
поликлиника будет. Она будет рассчитана на большее количество посещений смены, потому что в этом регионе появилось достаточное количество детей. И, в принципе, никогда мы не планировали ее закрыть. Масштабная реконструкция завершится летом 2015-го. Новоселле першая дзіцячая поликлиника справить по старым адресе. Ольга Шмаргун, Сергей Котов, Новины, Витебск. Сусветны дзень барацьбы са снідам, які адзначаўся 1 снежня, прайшоў пад дэвізам дабіцца нуля новых выпадкаў ВІЧ-інфекцыі, смяротнасці ад гэтай небяспечнай хваробы. Сёлета на Віцебшчыне выяўлена 87 новых выпадкаў зараження, 8 з іх у стадыі СПІДу. 7 чалавек памерлі. Каб прыцягнуць увагу грамадскасці да гэтай праблемы, віцебскія валанцёры правялі акцыю, накіраваную на спыненне дыскрымінацыі ў адносінах да ВІЧ-інфіцыраваных. У ёй прыняла ўдзел і наш корэспандэнт Інна Кірыенкава. Што такое ВІЧ-інфекцыі і як яе папярэдзіць, гэтыя хлопцы і дзяўчаты ведаюць добра і сваімі ведамі ахвотна дзеляцца з равеснікамі, праводзяць карысныя урокі пра небяспечнасць эпідэміі, прычым робяць гэта па прынцыпе «роўны навучае роўнага». Такая форма навучання за 11 гадоў існавання клуба «Я навучаю равесніка», што пры Доме творчасці дзяцей і моладзі Віцебска, цалкам апраўдвае сябе. Мы работаем действительно, включены в международное волонтерское движение и поддерживаем все инновации. Держим руку на пульсе, стараемся, чтобы программы наши были очень интересные. И самое главное, чтобы они были эффективные. И мы работали так, чтобы действительно снизить процент или количество ВІЧ-инфицированных в нашем городе. Штогод волонтерский рух пополняется новыми особами. Усіх іх аб'ядновае жаданне дапамагчы людям. Причем робяць гэта яны на доброчинной основе. И в первую очередь это для меня конкретно, потому что, внутреннее состояние, что я кому-то помог. Вот. Ну и, конечно же, я саморазвиваюсь этим, потому что я могу найти общий язык почти с любым человеком тогда. Учусь, саморазвиваюсь. Як жыць без стэрэатыпаў? Сутнасць акцыі, якую арганізавалі валанцёры для школьнікаў на гэты раз. У форме трэнінгу яны паспрабавалі паказаць маштабы гэтай праблемы і адчуць яе наступствы на сябе, паказаць, што дыягноз ВІЧ-інфекцыі – гэта не прыгавор. Не так страшно иметь друзей, иметь родственников с этим диагнозом. И просто мы хотим показать, что таких людей можно брать за руку. С такими людьми можно играть в футбол, кататься на велосипедах, смотреть телевизор, заводить семьи. Это нормально. Это нормально. Тут нет ничего такого страшного. На Віцебшчыне зарэгістравана 938 ВІЧ-інфіцыраваных, і гэта афіцыйная статыстыка. Усё больш уцягваецца ў эпідпрацэс насельніцтва ва ўзросце ад 30 гадоў і больш. Пераважае палавы шлях заражэння інфекцыі. Спецыялістаў непакоіць і познее выяўленне хваробы. Толькі за гэты год 8 выпадкаў у стадыі СНИД. Там, где есть ранняя диагностика, есть своевременное лечение, есть своевременная профилактика. В принципе, ВИЧ-инфекция на сегодня – это хроническое инфекционное заболевание, длительно протекающее, с которым можно жить, если правильно к этому относиться. И як тут не погодиться с волонтерами? Нельга быть абыяковыми до чужой бяды, мабуть, тады ситуация не будет сдаваться безвыходной и непоправной. Інна Кірыенкава, Кирилл Кайсберг, Новины Витебск. На гэтым тыдні адзначаўся таксама міжнародны дзень інвалідаў. Па ўсёй вобласці праходзілі шматлікія мерапрыемствы і акцыі з удзелам людзей з абмежаванымі магчымасцямі. А сярод іх нямала творчых і таленавітых асоб. У гэтым упэўніліся нашы корэспандэнты, калі наведалі кірмаш, які арганізавалі напярэдадні у аддзяленні дзённага знаходжання для інвалідаў Кастрычніцкага раёна Віцебска. Для маладых людзей сцены гэтай установы сталі роднымі, бо сюды яны прыходзяць штодзень. Тут яны знаходзяць занятак па душы, набываюць працоўныя навыкі і вучацца самастойна жыць. Нават цяжка ўявіць, якія перашкоды ім даводзіцца пераадольваць, каб дасягнуць пэўных вынікаў у працы, творчасці і мастацтве. Галоўнае, тут яны навучаюцца будучай прафесіі. Працоўную адаптацыю праходзяць па спецыяльнай праграме праз цэнтр занятасці насельніцтва. Насця Церашкова, першая з наведвальнікаў аддзялення, атрымала магчымасць працаўладкавання і самастойна зарабляе грошы. Делать прихватки делать, полотенца, утюжить научилась, мыло рублю очень хорошо, аккуратно, и стираю очень аккуратно, чисто. Шить научилась очень хорошо.
А пачыналася ўсё з гуртка дэкаратыўнай творчасці і мяккай цацкі. Тут Настя атрымала свае першыя працоўныя навыкі. Мы заметили, что Настя, она вот такая более опытная девочка, старательная, и у нее получается, что самое главное, да. И мы начали готовить в мастерскую. Первую мастерскую, которую мы открыли, это прачечная по ремонту одежды. То есть, ну, она у нас шила тут такие вот всякие полотенчики, прихваточки, то есть, ну, работала непосредственно как швея уже, да. Вот. А теперь у нас планируется открыть швейную мастерскую. И опять мы также девочку взяли в кружок, с ней работали, посмотрели, что у нее получается, то есть как она сможет руками работать. И мы готовим ее вот сейчас в швейную мастерскую. Закупили оборудование. У наступным годзе яшчэ трое падапечных аддзялення дзённага знаходжання атрымаюць навыкі рабочай прафесіі. І ў тым, што гэтыя юнакі і дзяўчаты становяцца на шлях самастойнага жыцця, вялікая заслуга іх педагогаў. Для кожнага індывідуальны падыход, у гэтым спецыфіка іх работы. Дзякуючы паўсядзённай нястомнай працы, іх выхаванцы ствараюць сапраўдныя шэдэўры дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва. Мы планируем открыть такую брендовую продукцию, как свадебные аксессуары, то есть шить в этой мастерской театральные костюмы и свадебные аксессуары, и потом их рекламировать в свадебных салонах и таким образом реализовывать свою продукцию. Выручаныя сродкі ад продажу сваіх вырабаў падчас выставы кірмашу пойдуць на развіццё цэнтра, а значыць, у яго падапечных з'явіцца магчымасць адкрыць яшчэ адну майстэрню. Інна Кірыенкава, Сергей Котаў, навіны Віцебск. Таких же таленавітых и моцных духом людей собрала ў Віцебску открытая гарадская спартакіяда «Віцебскія надзеі». На яе прыехалі прыхільнікі інваспорту, Зоршы, Полацка, Чашнікаў і абласнога цэнтра. Пра спаборніцтвы, якія даюць надзею і ў якіх перамогу атрымліваюць абсалютна ўсе. Наш корэспандэнт Сергей Мисурагин. Спартакіяда ладзілася ўжо ў 9-й раз. І хоць тут ёсць свае старажылы, але год ад году «Віцебскія надзеі» пашыраюць геаграфію і адкрываюць новыя імёны спортсменаў, якія імкнуцца паспрабаваць свае сілы ў інваспорте. Вы где-нибудь сегодня примете участие в каких-нибудь соревнованиях? Конечно, я буду в настольном теннисе. У меня есть здесь соперник, который меня в прошлом году победил, и в этом году я буду пытаться его сделать. Прадстаўнічую дэлегацыю правезлі ў Віцебск палачане. Гэта, як кажуць, візіт у адказ. Трэба дзяліцца сваімі здабыткамі і пераймаць вопыт калег. А ў палачане ён, безумоўна, ёсць. Чэмпіён Еўропы па фехтаванні на калясках Андрэй Праневіч кажа, спорт можа дапамагчы любому чалавеку праявіць сябе, але і патрабуе шмат сіл і самааддачы. Ну, фехтование меня как бы там тренер вот нашел в городе Полоцке, вот меня как бы так начал заниматься, так попробовали, там как бы все, данные есть вроде неплохие. Ну, а достиг упорных тренировок, очень упорных. 5 дней в неделю, тяжело, 2 раза в день мы сейчас вот занимаемся. Сейчас готовимся, сейчас предолимпийский год начинается, сейчас очень тяжелая нагрузка, потому что сейчас, чтобы попасть на Олимпийские игры, надо очень много сейчас тренироваться. Удзельнікі спартакіяды аспрэчвалі лідарства ў настольным тэнісе, шахматна-шашачным турніры, спаборніцтвах па дарсе і фігурным кіраванні каляскай. І самым правільным будзе не называць пераможцу, бо тут усе імі з'яўляюцца. Віцебская надзея стала незаменнай, насычанай часткай жыцця людзей з абмежаванымі фізічнымі магчымасцямі, дзе людзі не адчуваюць адзіноту. Люди, которые ограничены в своих возможностях, как их называют люди с ограниченными возможностями, они не хотят просто замыкаться в своих 4 стенах, а хотят жить полноценной жизнью. Естественно, как сказал президент, что оздоровление нашей нации – это самая главная задача. Довольно-таки большой контингент инвалидов-колясочников, которые тоже стремятся к тому, чтобы как-то больше заниматься этими различными видами спорта. И, собственно говоря, эта реабилитация помогает им в жизни. Удзельнікі «Віцебскай надзеі» дамовіліся абавязкова сустрэцца ў наступным годзе і далучыць да спартыўных спаборніцтваў сваіх сяброў і знаёмых. Сергей Мисурагин, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. У Віцебску перапахавалі астанкі 23 чырвонаармейцаў. Іх знайшлі падчас земляных работ гэтай восенню ў Першамайскім раёне. На жаль, устанавіць іх імёны не ўдалося. З урачыстай цырымоніі рэпартаж нашага корэспандэнта Александра Камовіча. У кастрычніку гэтага года пры правядзенні земляных работ у раёне футравага камбіната работнікамі Шумілінскага ПМК былі выяўлены шматлікія чалавечыя астанкі. Паводле гістарычных фактаў, у 20-х чыслах чэрвеня 1944 года тут ішлі жорсткія баі за Віцебск. Па тых парэштках, што былі знойдзены ў магіле, можна меркаваць, што чырвонаармейцы загінулі менавіта ў дні вызвалення горада. Рабочими Шумілінскага ПМК былі найдзены астанкі
множественные костные останки. В результате работы были приостановлены. В срочном порядке был вызван, опять же, 52-й поисковый батальон, который только он, собственно, в Республике Беларусь может проводить такие работы. Солдаты несколько дней работали по изучению могилы. В результате были извлечены останки 22 человек. Причем были найдены многочисленные находки, свидетельствующие о том, что это советские воины, это наши гильзы, это патроны, это часть пулеметной ленты. Урочистая церемония собрала шмат людей. Сегодня мы склоняем голову перед памятью 23 неизвестных бойцов, отдавших жизнь за свободу и независимость нашей державы. К сожалению, имена их неизвестны. Более 360 тысяч солдат покоятся на нашей Витебской земле, из них более половины имена, к сожалению, не установлены. Память об загінуўшых застаецца ў памяці жывых, а помнікі салдатам гэта напамін будучым пакаленням пра подзвіг, які здзейснілі нашы продкі. Імёны перапахаваных сёння чырвонаармейцаў, на жаль, не атрымалася ўсталяваць, не былі знойдзены якія апазнавальныя рэшткі ці жэтоны, аднак ад гэтага перапахавання не страціла сваёй урачыстасці, бо нездарма могілкі невядомых салдат адны з самых ушановаемых у свеце. Александр Камович, Станіслаў Дудзін. Навіны Віцебск. Жывы сведка той вайны Галіна Рыгораўна Замаліна на гэтым тыдні адзначыла 90-гадовы юбілей. Яна вывела сваю формулу даўгалецця і з радасцю падзялілася ёю з нашай здымачнай групай. Галина Рыгораўна телефонную трубку з рук не выпуская с самой раницы. Віншавальные звонки с юбилеем, а именинница сегодня 90, поступают не только от родных и близких. Не смогли обминуть увагой круглую дату представники мясцовой улады и былые коллеги. Галина Рыгораўна был юрист, 17 год працавала старшынёй суда Чыгуначнага района Витебска. Яна упэўнена, у жыцці, як у заканадаўстве, усё павінна быць дакладна. Утрашняя гимнастика в кровати. Завтрак, каша, какао обязательно. Это меня врач заставила пить какао. Там много всяких дешевцев, сердечница. Ну, а потом куда-нибудь схожу, прогулкой. Молодая душой Галина Рыгораўна формулу даўгалецця не хабае. Галоўнае тут любіць жыццё і працаваць. Мое такое отношение в мудрости. Никогда не унывать. Как бы не было плохо, а жизнь меня ломала, крутила, будь здоров. Но я не сдавалась. Я все-таки, так и надо пережить, надо. Много работала. Сотні цёплых слоў сёння гучаць для яе. Дарэчы, толькі ў гэтым годзе сярод удзельнікаў Вялікай Адчыннай вайны 90-годдзе ўжо адсвяткавалі 58 віцяблян. У Саюзе ветэранаў ўжо падлічылі. Наступны год будзе яшчэ багацейшы на юбілей. По городу Витебску юбиляров, которым исполнится 90 лет, среди участников войны 71 человек. Потому что вы знаете прекрасно, что в основном 90 и далее – это участники войны. Поэтому вот такое внимание и такая забота о тех, кто еще сегодня с нами. З усмешкай па жыцці, аптымізмам у сэрцы Галіна Рыгораўна адзначае 90-годдзе. Пераадолеўшы шмат выпрабаванняў, якія выпалі на яе лёс, і азіраючыся назад, яна ўпэўнена, чалавек сам выбірае шлях, па якому ісці, і незалежна ад часоў, на якія прыпадае жыццё, сам можа і павінен быць творцам свайго шчасця. А мы са свайго боку яшчэ раз пераканаліся, што працавітасць, стойкасць, аптымізм і жыццялюбства – неад'емныя рысы пакалення, якое заваявала для нас мірнае неба. Віктор Праліш, Кірыл Казберг, Навіны Віцебск. Заклік адмовіцца ад войнаў і зброі, варожасці паміж людзьмі ці супраць прыроды прагучаў на гэтым тыдні ў музычнай гасцёўні Цэнтра сучаснага мастацтва. Тут адкрылася выстава «Сад вайны» Ольгі Шыманка. Малады дызайнер-мастак прысвяціла свой праект вышэйшай сіле на зямлі, сіле прыроды, яе прыгажосці і гармоніі. Аўтар прадстаўляе алегарычных воінаў, якія замест зброі і абараняльнай амуніцыі выкарыстоўваюць разнастайныя кветкі і расліны. У якасці галоўных герояў выступаюць дзяўчыны, пяшчотныя і слабые. Здесь много символики. Вот использован, например, рябина. Это как символ защиты. То есть это как оберег, да, из каких-то там легенд даже можно почерпнуть, что использовалось. Также здесь цветы, красные и белые розы. Я думаю, многие знают из истории войну красные и белые розы. То есть так исторически сложилось почему-то, что именно растения, цветы и какие-то военные действия, даже в каких-то названиях, в каких-то аллегоричных этих вот хитросплетениях идут друг с другом рядом.
Дні франкафоннага кіно завяршыліся сёння ў Віцебску. Увазе гледачоў былі прадстаўлены 5 фільмаў. Дэманстраваліся яны ў кінатэатры «Мір». Адкрыў праграму анімацыйны фільм «Давай расказваць», створаны па матывах комікса. Мультфільм сумеснай вытворчасці Францыі, Бельгіі і Люксембурга паглядзелі віцебскія гімназісты, якія вывучаюць французскую мову. Сёлета гэта быў адзіны дзённы паказ. Астатнія фільмы маюць узроставае абмежаванне 16+, і дэманстраваліся позна ўвечары. Віцебскія аматары кіно ўбачылі французскую камедыю і 3 драмы. Фільмы ішлі на мове арыгіналу з рускімі субтітрамі. Гэта выдатная нагода не толькі азнаёміцца з навінкамі франкамоўнага кінематографа, але і магчымасць акунуцца ў атмасферу мовы. Фільмы, якія ўвайшлі ў праграму паказу, былі створаны ў 2009-2010 годах. Кожную стужку гледачам прадставіў кінакрытык Сергей Мотылёнок. На этот раз мы решили показать такие фильмы, которые очень верно и честно отражают французское кино, современное французское кино, как оно есть сейчас. Такие фильмы, они показывают, как простые французы живут, с какими проблемами они сталкиваются. Рассказывает про семейные отношения, про жизнь, про любовь, про проблемы, как бывшие проблемы. И нам казалось, что именно такие фильмы могут интересовать. Это фильмы непростые, их вы не увидите в широком прокате. Это фильмы для зрителей, которые привыкли смотреть серьезные фильмы, и которые вряд ли вы их найдете даже в интернете. У нас перед каждым фильмом будет выступать киновед Мотылёнок Сергей. Он будет рассказывать о фильме, о режиссере, о режиссерских работах, о тех призах, которые эти фильмы получали во Франции или на других каких-то кинофестивалях, потому что такие здесь есть. Новую старонку ў сваёй гісторыі распачаў міжнародны музычны фестываль імя Івана Салярцінскага. На працягу амаль 2 тыдняў з філарманічнай сцэны будуць гучаць класічныя творы ў бліскучым выкананні прызнаных у свеце музыкантаў. На ўрачыстым адкрыцці 26-го музычнага фестывалю віцебская публіка атрымала асалоду ад выступлення міжнароднага сімфанічнага аркестра «Таурычаскі» з Санкт-Петербурга. У фестывальнай афішы выступленні піяністаў, вакалістаў і джазавых выканаўцаў з Беларусі, России, США, Латвии, Литвы, Польши. И фестиваль – это тот уникальный музыкальный проект, площадка, где нам предоставлена возможность соприкоснуться с лучшими образцами современного и классического музыкального искусства. И более того, услышать музыкальное произведение в исполнении известнейших музыкантов, которые действительно представляют гордость и Республики Беларусь, России и других зарубежных стран. У рамках фестывалю распачаліся 16-й традыцыйныя навуковыя чытанні. Свае навуковыя працы тут прадстаўляюць даследчыкі з Санкт-Петербурга, Москвы, Варшавы. У рамках чытанняў запланавана прэзентацыя 3 кніжных выданняў, прысвечаных музыцы. Увертюрай свята класічнай музыкі стаў арганны канцэрт сусветна вядомага амерыканскага выканаўцы Рональда Эбрехта. Яго творчасць атрымала высокую ацэнку і прызнанне ва ўсім свеце. Акрамя канцэртнай дзейнасці, музыка займаецца педагагічнай працай, з'яўляецца кіраўніком хору і арганізатарам сольных канцэртаў прафесійных выканаўцаў з усяго свету. У праграме выступлення арганістаў у Віцебску творы Баха, Франка, Ліста, Дюруфле. За некалькі гадзін да выступлення Рональд Эбрехт даў эксклюзіўнае інтэрв'ю нашаму тэлеканалу. Я ўпершыню прыехаў у Беларусь у 2006-м, тады выступаў у Мінску. Мяне вельмі добра сустрэлі, я выдатна правіў час, і пасля канцэрта людзі прасілі зноў вярнуцца ў Беларусь. І я вярнуўся ў 2007-м з канцэртамі не толькі ў вашай сталіцы, а таксама ў Полацку і ў Віцебску. Тады я ўпершыню убачыў ваш знакаміты арган, мне ён вельмі спадабаўся. З таго часу я марыў вярнуцца ў Віцебск, каб зноў іграць на ім. І вось мая мара нарэшце спраўдзілася. Сёння я зноў сустрэнуся з выдатнай віцебскай публікай, цёплымі, адкрытымі і ветлівымі людзьмі, якія жывуць у горадзе з цудоўнай музычнай культурай.
Добрую новину гэты тыдзень прынёс і віцебскім тэатралам. Малады акцёр Нацыянальнага акадэмічнага драматычнага тэатра імя Якуба Коласа Роман Салаўёў атрымаў нацыянальную тэатральную прэмію за лепшую ролю. У трэцім рэспубліканскім конкурсе тэатральнага мастацтва прыняў удзел 21 спектакль з розных тэатраў краіны. Роман Салаўёў адзначаны за лепшую акцёрскую работу ў спектаклі тэатра драмы. Так журы ацаніла дэбют акцёра, ролю Сашы ў пастаноўцы «Пахавайце мяне за плінтусам» па аднайменнай повести российского письменника Паула Санаева. Молодой актер на сцене Колосовского театра играет с 2013 года. Ён скончыў Віцебскі каледж культуры і мастацтваў, завочна вучыцца ў Беларускай дзяржаўнай акадэміі мастацтваў. Зима пакуль скупіцца на снег, але дарожныя службы Віцебска падрыхтаваліся да любых яе сюрпрызаў. Больш за 80 адзінак спецыяльнай тэхнікі прадпрыемства «Гардар-Мост» гатовыя да сезону. Некалькі тысяч тонн супрацьгалалёдных матэрыялаў чакаюць свайго часу. Наша здымачная група ўпэўнілася, дарожнікі аб бяспецы зімовых дарог паклапоцяцца. Дарожныя службы Віцебска на традыцыйныя зімовыя катаклізмы імкнуцца рэагаваць аператыўна і гарадскія вуліцы падтрымліваць у парадку. Прадпрыемства «Гардар-Мост» у поўным узбраенні вось ужо больш за месяц. Уся тэхніка ў баявой гатоўнасці. Пескараскідальнікі, самазвалы, франтальныя і лапавыя пагрузчыкі. Гэта сёння яны сумуюць без работы, а ў разгар зімовай стыхіі будуць працаваць амаль без выхадных і перапынкаў і днём, і ноччу, і тонамі расходаваць супрацьгалалёдныя сумесі. Заготовлена галіта маркі А. Это, то бишь, белая соль, 69 тонн. Галита марки Б 150 тонн на данный момент осталось. И пескосоляная смесь 1 к 3. Это пропорция для посыпки проезжей части. Заготовлена 5000 тонн. И пескосоляная смесь 1 к 19 для посыпки тротуаров заготовлена 1000 тонн. Сёлета дарожнікам ужо давялося адкрыць сезон. На маршрут выходзілі двойчы. Праўда, выезды былі амаль вучэбнымі. Вялікага снегу і галалёду пакуль не было. Таму ўсе вадзіцелі ў чаканні зімы абходжваюць сваіх жалезных коней. Дмітрый Сідоренко 4-й сезон у зімовым дазоры. Пакуль вясной не растаў апошні снег, адпачываць вадзіцелю няма калі. Еще расслаблено. Нет зимы, у нас климат меняется. И не чувствуется наш. Все еще, наверное, впереди. Ну, пик, как правило, на какой месяц приходится? Вот на декабрь приходится, но пока ждем. Ждем, вот может к середине декабря и придет. Ад якасці дарожнага пакрыцця ў многім залежыць бяспека на зімовай дарозе. Асабліва гэта адчуваецца падчас рэзкіх перападаў тэмператур, снегападаў і галалёдзіцы. Дзяржаўтаінспекцыя ў гэты перыяд адзначае сезонны ўсплёск аварый. Госавтоинспекция в целях предупреждения дорожно-транспортных происшествий, снижения аварийности контролирует дорожную обстановку на территории нашей области. Проводится контроль за изменением температурных режимов, проводится также контроль за своевременностью подсыпки тех участков дороги, где это необходимо. Нагоды для непакою у аўтамабілістаў няма. Дарожнікі абяцаюць не падвесці. Вуліцы ў халодны сезон будуць чыстымі, а для вадзіцеляў, якія ўлічваюць усе асаблівасці зімовай дарогі, яшчэ і бяспечнымі. Ольга Шмаргун, Леонид Табола, навіны, Віцебск. І калі дарожнікі радуюцца адсутнасці снегу, лыжнікі без яго сумуюць, але толькі не ў Віцебску. Спецыялісты Віцебскага вучылішча Алімпійскага рэзерву заклалі кіламетровую трасу са штучнага снегу, якая не баіцца адлігі. Падрабязнасці ў рэпартажы Сергея Місурагіна. На надвор'е спадзявацца хочацца, але лепей разлічваць на асабістыя сілы. У Віцебскім вучылішчы Алімпійскага рэзерву ўжо гадамі склалася сістэма падрыхтоўкі лыжнікаў і біятланістаў. Восенню ведучыя спартсмены адпраўляюцца на поўнач, дзе праводзяць інтэнсіўныя трэніровачныя зборы. Калі ж на пачатку зімы вяртаюцца ў Віцебск, то з-за адсутнасці снегу працягваюць рыхтавацца на асфальце. Сёлета гэта праблема перастала існаваць. Са спартыўнай базы Раўбішы, што пад Мінскам, нашы землякі атрымалі снегавыя пушкі і рэтрак. За кароткі тэрмін, усяго некалькі дзён, было зроблена дастаткова снегу, каб закласці сапраўдную зимовую трассу. У нас обучается 40 лыжников и биатлонистов. Естественно, для того, чтобы создать условия для качественной подготовки, мы вынуждены делать свой снег. Конечно, это экономически целесообразно, уже не нужно будет никуда выезжать, и все деньги, они будут сэкономлены. 2 снежня выхаванцы вучылішча упершыню апрабавалі новую трассу са штучнага снегу. Падобнага нават не могуць узгадаць і спецыялісты з 40-гадовым стажам. Цяпер працэс падрыхтоўкі атлетаў павінен выйсці на якасна новы ўзровень. Пытались когда-то что-то сделать, но ничего не получалось.
И в этом году вот впервые за всю историю, что мы 2 декабря стали на снег. Заслуга руководства училища, что мы катаемся, дети, у нас часть народа находится на вкатывании на севере. Ну вот уже они приедут не как раньше бегали кроссы после снега, а приедут и будут тренироваться. Конечно, непривычно, скользко пока что. Ну, думаем, что привыкнем и будет нормально все. Пакуль працягласць лыжні складае каля кіламетра, але снегавыя пушкі працуюць кругласутачна, і спецыялісты разлічваюць у хуткім часе павялічыць дыстанцыю яшчэ на 700 метраў. І гэта нягледзячы на тое, што на выхадныя абяцаюць мокры снег з дажджом. А яшчэ спецыялісты запэўніваюць, што гэты штучны снег не баіцца ніякай адлігі. Пры тэмпературы плюс 3 градуса ён можа праляжаць як мінімум тыдзень. А таму сезон для нашых лыжнікаў і біятланістаў у сёлетнім годзе працягнецца як мінімум да красавіка. Сергей Мисурагин, Кирилл Кайсберг, навіны Віцебск. А для прыхільнікаў актыўнага адпачынку, якім патрэбны новыя прыгоды, пад Віцебскам адкрылася вяроўка штрасы. Вяровачны гарадок, дарэчы, трэці на тэрыторыі Беларусі пасля Мінска і Гродна, адкрыўся ў 4 кіламетрах ад Віцебска. Для сталых жыхароў абласнога цэнтра гэта месца знаёма як былы піянерскі лагер «Колас». На тэрыторыі лесапаркавай зоны створаны цэлы комплекс прыстасаванняў, якія даюць магчымасць адарвацца ад зямлі і пераадолець шмат іспытаў на вышыні ад 1,5 да 11 метраў. Спецыяльнай падрыхтоўкі для гэтага не трэба, але інструктаж па тэхніцы бяспекі не абавязковы. За праходжаннем дыстанцыі назіраюць інструктары, якія гатовы пры неабходнасці аказаць дапамогу, а ў экстранным выпадку і да фінішу давядуць. Наш городок состоит из 3 трасс – желтой, зеленой и красной, которые располагаются на разной высоте. Желтая трасса располагается на уровне 1,5 метров до 3, зеленая располагается на уровне от 3 до 6 метров и красная от 6 до 11 метров высотой. Каждая из трасс имеет этапы. Желтая трасса состоит из 7 этапов, зеленая трасса состоит из 12 этапов и красная трасса тоже состоит из 12 этапов. Но все отличие в том, что вы начинаете испытывать свои силы и возможности на желтой трассе и постепенно понимаете, что ощущения и эмоции меняются с каждой трассой. Страховка у нас непрерывная, которая при осуществлении, когда мы запускаем на трассу, сама страховка, прорезь, это намного меньше, чем канат, поэтому снять с каната невозможно. Здесь начало, и только в конце можно сняться. Переходы осуществляются по вот таким вот железным переходам вокруг деревьев. Все, человек застрахован, сняться невозможно. Вторая страховка, чтобы человек не забывал, что все-таки высота, и перестраховывается дополнительно. А зараз прыйшоў час спартыўнага анонсу. Федэрацыя баскетбола Беларусі адмовіла віцебскаму «Рубону» правядзенне Кубка краіны ў абласным цэнтры. Хакейны клуб «Віцебск» чакае ў госці па баявому настроеную ліду, а барцы грэка-рымскага стылю правядуць турнір памяці майстра спорту СССР Мікалая Хітракова. А галоўная навіна ўсяго футбольнага сезона ў вобласці ў майго калегі Сергея Мисурагіна. Вітаю цябе, Сергей. Вітаю цябе, Вольга, і спяшаюся падзяліцца важнай доўгачаканай навіной. Футбольны клуб «Віцебск» пасля 3гадовага перапынку зноў будзе выступаць у вышэйшай лізе чэмпіянату Беларусі. Гэта права нашы землякі заваявалі ў двухраўндавым супрацьстаянні з магілёўскім Дняпром. А зараз да іншых навін. У панядзелак 8 снежня ў палацы спорту пройдзе паядынак чэмпіянату Беларусі паміж хакейным клубам «Віцебск» і Гродзенскай лігі. Для гаспадароў гэты матч будзе вельмі важным у сэнсе турнірнай барацьбы. Напярэдадні падапечныя Дмітрая Дудзіка двойчы сустрэнуцца з дзеючым чэмпіёнам Нёманам. З вялікай верагоднасцю можна сцвярджаць, што нашы землякі набяруць мінімум ачкоў, а вось з лідай можна гуляць на роўных, тым больш, што ў гасцях «Мядзведзі» упэўнена адолелі саперніка з лікам 1-4. Пачатак матча ў 18:30. 12 снежня ў пятніцу ў абласным цэнтры возьме старт адкрыты рэспубліканскі турнір па грэка-рымскай барацьбе памяці майстра спорту СССР Мікалая Хітракова. Каб правесці спаборніцтва на высокім узроўні і забяспечыць канкурэнцыю ў вагавых катэгорыях, арганізатары даслалі запрашэнні ў Расію, краіну і краіны Балтыі. Урачыстае адкрыццё ў зале спартыўнага клуба прафсаюзаў запланавана правесці ў пятніцу ў 12 гадзін. Што да аматараў вандровак, з мэтай падтрымаць любімую каманду, у нядзелю ў Гродні валейбольны клуб «Коммунальник» сустрэнецца з віцебскім «Марка», а ў Мінску сталічны «Імпульс» памераецца сіламі з баскетбалістамі «Рубона».
І гэта былі апошнія навіны Вольга на гэты час. Дзякуй, Сергей, наўрад ці хтосьці ведае пра прыдзвінскі спорт больш за цябе. Разам з футбольнымі балельшчыкамі лікуем з нагоды поспеху нашай каманды. Такіх жа доўгачаканых перамог жадаем і вам. Гэта была праграма «7 дзён». Мы падвялі інфармацыйныя вынікі тыдня. Сустрэнемся роўна праз тыдзень на тэлеканале «Віцебск».